Навошта нам этнічная самаідэнтыфікацыя? Чаму мы задаем сабе пытанне, хто я і кім я ёсць? Пэўна таму, што, кажучы па-расейску, любазнательнасць, цікаўнасць, вось прага ўсё ведаць, аналізаваць, параўноўваць. Гэта наш прыродны унутраны рухавік, які падштурхоўвае нас да самаразвіцця і да самадасканаласці. Вось і вывучэнне традыцыйнай культуры ёсць тым самым рухавіком. Бо мы заўсёды думаем, хто я? Вось паспрабуйце задаць сабе такое пытанне: хто я? І што першае прыходзіць у якасці адказу, там тыпу жанчына, спявачка, а потым і хочацца прыклеіцца да якой-небудзь больш вялікай адзінкі, беларуска, але часам нам цяжкавата гэта сказаць, бо насамрэч на дадзены момант у сучасных беларусаў даволі хісткае пытанне, вось і праблема этнічнай самаідэнтыфікацыі. Але нам заўсёды цікава дакранацца і да іншых культур. Навошта? Таму, каб, па-першае, спазнаць сябе, прааналізаваць іншага, убачыць, якая паміж намі розніца, атрымаць новы досвед, адлюстравацца самому у вачах і ў постаці іншага і даведацца пра сябе больш, праўда? Такім чынам, вось вывучэнне карнявой культуры і вядзе нас да гэтай мэты. Але гэта, канешне, яшчэ не ўсё. Насамрэч, вывучэнне сваёй карнявой культуры дае нам вельмі шмат плюсаў, і я б хацела патлумачыць, якія дакладна. Вось глядзіце, мы нараджаемся ў краіне, і яе кантэкст уплывае на нас, праўда? Бо мы жывем тут. Карацей, ёсць такое правіла: ты той, дзе ты ясі, і ты той, чыя кроў у цябе бяжыць. То бок, калі мы вось ямо жывем у пэўнай культуры, як скажам, цяпер у сучаснай Беларусі, яна на нас уплывае ў штодзённым жыцці. Але таксама ёсць і генетычная інфармацыя, якая перадаецца нам па крыві. Вось, напрыклад, уявім сабе такую сітуацыю. Вашыя бацькі, бабулі і дзядулі нарадзіліся ў краіне А. Потым яны пераехалі ў краіну Б, там нарадзілі вас, вы выраслі, і ўсё адно, хочаце вы таго ці не, вось культура вашых продкаў, бацькоў, бабулі, дзядулі ўсё адно адаб'ецца на вас. Ну, вось такі, скажам, прыклад. Афраамерыканец, які нарадзіўся і жыў усё сваё жыццё ў Японіі, усё адно гэты чалавек будзе ад прыроды добра разумець музыку, выдатна разумець рытмы, тэмпы і, хутчэй за ўсё, будзе выдатнай валодаць спартыўнай формай і вакалам, спяваць добра. Я да таго вяду, што этнічная самасвядомасць, якая перадаецца нам і ў штодзённай культуры, і праз гены, гэта частка нашай прыроды. Таму я запрашаю вас, калі ласка, вывучайце сябе, вывучайце сваю этнічную самасвядомасць, бо гэта сапраўды падмурак і базіс, які будуе вас цэльным і сапраўдным. І насамрэч, вось гэтыя пошукі этнічнай самасвядомасці, гэта зусім не унутраная нейкая інтэнцыя і намер. Наадварот, гэта такое знешняе, глобальнае, агульнае. То бок не трэба лічыць, што калі вось мы там вывучаем этнічныя свае карані, то мы нейкія там этнічныя нацыяналісты. Не, насамрэч, з-за таго, што гэта вось знешняе дзеянне, гэта падарунак усяму чалавецтву нашай зямлі. Вось давайце таксама прывяду для вас такі прыклад. Уявіце сабе, што вы нарадзіліся ў краіне, дзе з усёй садавіны ўсё, што вы можаце пакаштаваць, гэта яблык. І вось вы 35 гадоў, ясцё гэты яблык, ужо ведаеце шмат адценняў, але не ўсе, заўважу, гэта таксама важна. І аднойчы вы нейкім чароўным чынам едзеце ў Індыю. І там упершыню каштуеце папаю, манга, авакада. Скажыце, калі ласка, вам захочацца на гэтым спыніцца? А ці зробіць гэта вас больш суцэльным і шчаслівым чалавекам, вось гэты новы досвед? Вядома, што так, бо гэта узбагаціць ваш гастранамічны досвед, а па-другое, вось спазнанне гэтых іншых культураў, яно дасць вам апетыт для таго, каб ведаць больш і больш, каб расці, каб не спыняцца, самаўдасканальвацца. Але трэба ўсё ж такі пачынаць са сваёй уласнай культурай. Чаму? Таму што нашая уласная культура – гэта самая зразумелая нам знакавая сістэма. Вось я, напрыклад, вельмі люблю культуру Персіі. Але я ніколі не ведала ні мовы, ні нейкіх там звычаяў, традыцыяў. І што я магу даведацца пра яе? Ну, толькі пачытаць у кніжках ці паехаць там павывучаць крыху. А калі мы нарадзіліся тут і ўсё адно з гэтай культурай камунікуем штодня, гэтая мова нам максімальна зразумелая.
Таму вось і паглыбляцца як скрозь варонку, як скрозь тунэль трэба праз вывучэнне сваёй уласнай культуры. Гэта самы хуткі спосаб, самы кароткі шлях да таго, каб вось паглыбіцца ў агульначалавечае семантычнае поле, бо калі зірнуць на карнявыя культуры сусвету, высвятляецца, што базісна мы ўсе аднолькавыя. Вось калі уявіць сабе дрэва жыцця, мы ўсё адно да каранёў можам дакрануцца толькі праз вось гэты калідор вывучэння сваёй карнявой культуры. І таксама хачу падзяліцца з вамі асабістымі рэчамі, перажываннямі, назіраннямі. Калі я толькі пачала вывучаць традыцыйныя спевы Беларусі, людзі, якія больш глыбока кранаюцца гэтай тэмай, яны папярэджвалі, што падчас выканання і праслухоўвання вось гэтых спеваў традыцыйных людзі перажываюць даволі яркія і дзіўныя эмоцыі. Бо гэта даволі спецыфічнае спяванне, там і такая тэхніка манеры, якая можа напужаць. Бывае, што людзі пужаюцца, бывае, што нехта плача, ці там рагоча громка, ці нервова хіхікае. Можна адчуць усё, што заўгодна. А ад такога рамантычнага хвалявання, унутранага раздраю да нейкага самотнага адчування, што вось у сусвеце я адзін. І сёння з маімі калегамі мы пакажам вам адну з такіх песен. Вы, калі ласка, не пужайцеся, будьце гатовы да розных рэакцыяў і ўпэўненая, што вы таксама адчуеце нешта. Сёння вось, дарэчы, пакуль мы рыхтаваліся з калегамі да выступу, там распяваліся крыху, адна дзяўчына задала мне пытанне: чаму ў нас такія сумныя песні? А я адказала, што насамрэч не, гэта цябе, як прадстаўніцу нашай культуры, гэта так моцна цябе кранае. Калі мы чуем гэтыя спевы, калі мы выконваем гэтыя спевы, якія належаць да нашай карнявой культуры, мы адчуваем спецыфічнае хваляванне. Што гэта? Гэта таксама хвалюецца наша этнічная тоеснасць, таму што з намі гэтыя спевы праз пакаленні, праз шмат гадоў, тысячы гадоў размаўляюць зразумелымі нам семантычнымі кодамі. І я ўпэўненая, што сёння таксама з вамі нешта чароўнае такое здарыцца. Скажу таксама, што займацца вось вывучэннем традыцыйнай культуры гэта не толькі карысна, як асобе псіхічна, эмацыйна, але і вельмі цікава. А некаторыя людзі знаходзяць у гэтым сваю місію, а сучаснаму ж чалавеку сапраўды заўсёды хочацца там мець працу, рэалізавацца там у прыватным жыцці, у творчым жыцці. Дык вось гэтыя творчыя ўсялякія праекты і даюць момант гэтай самарэалізацыі. Напрыклад, у мінулым годзе мы з калегамі, таксама з даследчыкамі, якія вывучаюць арнаменталістыку, займаюцца вышыўкай, вывучэннем спеваў, мы зрабілі такую грамадскую, даступную для ўсіх онлайн-бібліятэку, куды можна зайсці і пабачыць розныя сімвалы, адресаваныя дызайнерам. Яны вельмі зручна і прыгожа выглядаюць. Па левым баку можна знайсці семантычную карту, то бок гэта працуе як такое воблака тэгаў. Напрыклад, вам хочацца даведацца, якія сімвалы ўтрымліваюць у сябе значэнне там жаночая моц. Націскаеце на жаночую моц, і ўсе гэтыя сімвалы, якія маюць гэта ў сваім значэнні, загараюцца. Вы можаце іх сцягнуць і карыстацца як заўгодна. Рабіць татуіроўкі, напрыклад. Дарэчы, вось я маю 3 такія татуіроўкі. Вось, яны маюць зусім розныя асэнсаваныя значэнні для мяне і ўвогуле. І з-за таго, што было шмат інтэрв'ю і нейкіх там медыйнага шума наконт гэтых татуіровак, шмат людзей пачалі падыходзіць і пытацца там: Руся, я хачу, і мяне навучы. Але ж я не знаўца, таму звярнулася за дапамогай да знаўцаў, і мы стварылі такі сайт. І усе удзельнікі праекту падчас працы гэтага праекту і састаўлення гэтай калекцыі сапраўды адчувалі сябе культурнымі місіянерамі. Бачыце? Так што вывучэнне сваёй роднай культуры з'яўляецца яшчэ і такім прыемным здабыткам. Увогуле хачу нагадаць, што яшчэ такі класічны аўтар Джордж Орэл пісаў пра тое, што той, хто валодае мінулым, той валодае будучыняй. Бо калі ты хочаш крочаць наперад, ты мусіш ведаць, што стаіць за табой. Таму яшчэ раз, вось падыходзячы да фіналу свайго выступу, хачу сказаць вам, што, калі ласка, не саромцеся шукаць сябе. Не цурайцеся тых ведаў, той шыкоўнай глыбокай інфармацыі, якія дае нам наша традыцыйная культура. Чамусьці вось у сучасным свеце ўсё больш мы паварочваемся да яе спіной, але гэтага не варта рабіць. Гэта і падтрымка, і памочнік, і момант натхнення,
І гэта тое, што дапамагае нам сапраўды адчуваць сябе суцэльнымі, поўнымі людзьмі. Так што давайце, далучайцеся да нас, да людзей, якія вывучаюць карнявую культуру, і будзьце больш смелымі людзьмі, якія насамрэч маюць здольнасць як мага бліжэй набліжыцца да пытання, кім я ёсць, хто я. Так што веданне сваёй традыцыйнай культуры – гэта, лічыце, ключ да разумення ўсяго чалавецтва, бо праз тунэль сваёй уласнай культуры мы прыходзім да таго базісу, якая яднае нас усіх на зямлі як біялагічны від. І цяпер я бы хацела запрасіць сваіх калегаў, каб прадэманстраваць вам вось ува ўсёй красе, як кажуць, тое, як гучыць традыцыйная песня. Гарила копаєла на горе, де ехала Михайло на коню, де ехала Михайло на коню і положила голови на сяделю, положила голови на сяделю, я вийшла маті питать, ой, вийшла за кого ти голови положив, положив я голови за дівку, положив я голови за дівку, до за я